Сёння 27 кастрычніка праходзіць пікет у падтрымку беларускіх палітвязняў. І ён праходзіць у межах предвыборнага агітацыйнага пікета кандыдата ў дэпутаты Владзіміра Арцымана. Гэта адзіная возможнасць у Беларусі правесці такую акцыю, бо санкцыянаваць акцыю амаль што немагчыма. Падыходзіў нават замежнік з Турцыі, сказаў, што ці можна так у вас у Беларусі рабіць, я чуў, у вас дыктатура, а вы тут такую акцыю робіце, малайцы. Мы яму патлумачылі, што зараз прыходзіць прадвыбарная кампанія, таму ўлады вымушаны ісці на такія вось крокі. А так людзі ўвогуле цікавяцца, бачна, што яны такіх акцый давно не бачылі і трохі як бы такія паказваюць непаразуменне, як так адбываецца ў цэнтры горада, такая дзерзкая акцыя. Таму што ў нас, акрамя плакатаў з падтрымкай палітвязняў, ёсць яшчэ плакаты супраць Лукашэнкі з прызывам, каб ён сыходзіў у адстаўку.